Дзень пазначаецца як літургія перад святам Багаяўлення, перад святам Вадохрышча. І, адпаведна, сёння чытанні біблійныя, якія вы пачуеце, будуць звязаныя з гэтай падзеяй, з падзеяй Гасподняга хрышчэння, бо, уласна, ўжо заўтра мы пачынаем, можна сказаць, ужо і святкаванне, заўтра навечар'е перад святам Багаяўлення, і заўтра ўвечары дзень строгага посту, і заўтра ўвечары служым літургію, пасля якой уже будзе асвячацца вада. І сёння у нас святары толькі прамаўляюць малітвы, сёння мы не прапаведуем, бо у нас сёння ёсць два цудоўных прапаведніка: Яўген, які скажа казанне на апостальскае чытанне, і наш шаноўны брат Павел, які скажа казанне пасля Евангелля. Ну што ж, будзем пачынаць. Вось, зычу ўсім Божай ласкі, натхнення на малітву і каб кожны з нас выразна і несумнеўна адчуў, што Хрыстос пасярод нас і з намі. Хор. Хор трындит. Хор. Дзе тут хор наш? Хор спяваў у дальніх пячорах. Боже, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас, дабраславі нас на служэнне гэтай літургіі, ахіні нас ласкаю Тваёю і дабраславі ўсіх нас. Валадару нябесны, уцяшыцелю, духу ісціны, ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш. Скарбніца добра, жыцця падацелю, прыйдзі і ўсяліся ў нас, і ачысці нас ад усякай нечыстаты, і збаў, добры, душы нашы. Слава ў вышынях Богу, і на зямлі мір, у людзях добрая воля. Слава ў вышынях Богу, на зямлі мір, у людзях добрая воля. Госпадзе, вусны нашыя адкрый, і вусны нашы будуць абвяшчаць хвалу Тваю. Час дзейнічаць Госпаду. Дабраславёнае валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір з вышыні, збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. За святы храм гэты і за тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яго, Госпаду памолімся. За вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, шаноўных прасвітараў, у Хрысце дыяканаў, увесь клір і народ Божы, Госпаду памолімся. За горад гэты, Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны, і за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя, Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры, хто хварэе, пакутуе, хто знаходзіцца зараз у несправядлівым зняволенні, і за збаўленне іх, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй і захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі, памянуўшы самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае, Ты, уладару, па міласэрнасці Тваёй, спаглянь на нас, на святы храм гэты, і ствары з намі і тымі, хто моліцца разам з намі, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Славіце Госпада, уся зямля, слаўце песню Йому, хвалу велічы Яго, малітвамі Багародзіцы Спаса, Скажыце Госпаду, якія добрыя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй. Дзяніса, Наталлю, памілуй і ўратуй, Госпадзе. Малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць увесь імя Тваё ўся. Упакой, Госпадзе, Вячаслава, Ганну, Васіля, Яніну, Філіпа, Аляксандра, Аўдзея, Марфу, Дзмітрыя, Агафію, Васіля, Мікіту, Праседа, Івану, Яц, маленькіх Івана, Грыгорыя, Паўла, Аляксандра, Самсона, Юліяна, Алены, Філіпа, Аляксандра, Генрыха, Кацярыну, Міхаіла, Канстанцыя, Шымона, Караліну. Спаса, уратуй нас. Я клікаў Яго вуснамі маімі, і ўзвялічыў Яго языком маім, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. І Бог выслухаў мяне, і Ён пачуў голас маёй малітвы, малітвамі Багародзіцы Спаса, уратуй нас. Снова и снова в мире Господу помолимся. Поддержи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Всесвятую, непорочную, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Вечную Деву Марию, со всеми святыми помянув самих себя и друг друга, и всю жизнь нашу Христу Богу предадим. Господи Боже наш, спаси народ Твой, благослови наследие Твое, в полноте церковь Твою сохрани, освяти любящих красу дома Твоего, и в воздаяние прославь их своей божественной силою, и не оставь нас, надеющихся на Тебя. Ибо Твоя власть и Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и всегда и во веки веков. Будзь ласкавы да нас і благаславі нас, прасці назіяннем твару Твайго і памілуй нас, Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія Я яшчэ на ўкраінскай прачытаю. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё, Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі, Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Зямля дала плён свой, Бог наш благаславіў нас, Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Благаславі нас, Божа, і хай трэнцяць перад Табою ўсе канцы зямлі, Сыне Божы, што ўваскрэс з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Адзінародны Сыне і Слова Бога Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы. Христе Боже, смертью знищивши смерть, единстве Троицы. Дар ир дар амибие мельским свеж почуем. Апсауго киш гяльбек пасигейле кир глобок мус деве савая малоне. Свенчався я, скейчався я, лабявся и палай, шловинка я муса валдове дево гимдитоя, ирвисом отмергале Мария, ирвису швинтуосюс поминее, патис саве вена скита, ирвиса мусу гевянима, Кристу и деву и повязкиме. Неставо иравал джаир таво, королисте ир галибе ир гарбе, тево ир сунос, ир швентосес двасюс, дабар ир висадос ир перамжу амжус. Богу нашему. Скажи, коли хай сам прокинул, прочитаю. Ты мне за... Апостол, да. Как апостол, да. И владар могутный над усей землей, Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, и Аллилуйя. У руках его мы все концы земли, ни выше, ни гор належит ему. Сыне Божий, что воскрес мертвых, уратуй нас, и Аллилуйя. Ягоное море я створил яго, и слушай руки ягоны я дали выгляд. Сыне Божий, что Воскрес мертвых, уратуй нас, яки я пьем Тебе. Алілуя. Уладару, Господи Боже наш, який заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, і каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць. Бо належыць Табе всякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Дабраславёны ўваход святых Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьма прама. И припадем до Христа. Боже, что воскрес мертвых, уратуй нас, які Твоё. Алілуя. Именем Своим. Уваживши вас голыми, и он пришел. Госпаду памолімся. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца. Ты прывёў усё з нябыту ў быццё. Ты стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных і нягодных слуг Тваіх, зрабіў годнымі і ў гэтую гадзіну стаць перад славаю святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне прыносіць. Сам, Уладару, прымі і ад нас, грэшных вуснаў, трысвяты спеў. Наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну, свядомую ж і несвядомую, асвяці нашы душы і целы, і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага, малітвамі Святой Багародзіцы і ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Дабраславёны, хто прыходзіць у імя Гасподняе, дабраславёны на прастоле валадарства Твайго заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Помилуй, помилуй нас, святый Боже, святый моцны. Ты прочитаешь, апостол? Помилуй, помилуй нас, святый Боже, святый моцны, святый несмяротны, помилуй, помилуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, помилуй, помилуй. Яўген прачытае. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, помилуй, помилуй нас. Будзем уважлівымі, мір усім. Прамудрасць. Том пятый, Ты, Господи, зберажэш і захаваеш нас ад роду гэтага да веку. Ты, Господи, зберажэш і захаваеш нас ад роду гэтага да веку. Уратуй мяне, Госпадзе, бо зніклі ўсе праведнікі. Ты, Госпадзе, зберажэш і захаваеш нас ад роду гэтага да веку. Ты, Госпадзе, зберажэш і захаваеш нас ад роду гэтага да веку. Прамудрасць. Ліст да Цімафея. А ты будзь пільны ва ўсіх, перанось злабеды, рабі справы дабравесніка, служэнне сваё выконвай, бо я ўжо стаўся ахвяраю у час майго адыходу прыйшоў. Змагаўся я добрым змаганнем, бег здзейсніў, веру захаваў. Нарэшце вызначаны мне вянок праведнасці, які дасць мне Гасподзь, суддзя праведны, і у той дзень, які толькі мне, не толькі мне, але ўсім, якія з'яўленне яго палюбілі. Мір табе. І духу твайму. Алілуя, алілуя, алілуя. Міласэрнасць Тваю буду вечна славіць, Госпадзе, праўду Тваю абвяшчаць буду вуснамі маімі з пакалення ў пакаленне. Я сказаў, міласэрнасць створана. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, Твайго богапазнання незгасальнае святло і адкрый вочы нашага розуму да разумення Тваёй евангельскай пропаведзі. Укладзі ў нас і страх перад дабрашчаснымі Тваімі запаветамі, каб мы, растаптаўшы ўсе цялесныя пажаднасці, жылі духоўным жыццём, пра ўсё, што даспадобы Табе, і думаючы, і так робячы. Бо Ты святленне душ і целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і ўсесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьма прама, выслухаем святое Евангелле. Мір усім. Паводле Марка, святога Евангелля, чытанне. Госпадзе, слава. Будзем уважлівымі. Пачатак Евангелля Ісуса Хрыста, Сына Божага, як напісана ў прарокаў: «Вось я пасылаю анёла майго перад абліччам Тваім, які падрыхтуе шлях Твой перад Табою. Голас таго, хто кліча ў пустыні: падрыхтуйце шлях Госпаду, простымі зрабіце сцежкі Яму. З'явіўся Ян, хрысцячы ў пустыні і прапаведуючы хрышчэнне пакаяння дзеля адпушчэння грахоў. І выходзілі да яго уся краіна іудзейская ды іерусалімляне, і хрысціліся ад яго усе ў рацэ Іардане, спавядаючыся ў грахах сваіх. Ян жа насіў вопратку з вярблюджага воласу і скураны пояс на паясніцы сваёй, і еў акрыды і дзікі мёд, і прапаведаваў, кажучы: ідзе за мною мацнейшы за мяне, у якога я не варты, нахіліўшыся, развязаць рамень абутку яго. Я хрысціў вас вадою, а ён будзе хрысціць вас Духам Святым». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Хрыстос пасярод нас. І ёсць і будзе. Дабравесце паводле Марка пачынаецца з гісторыі Яна Прадвесніка. Прыходзіць час, і Госпад пачынае рыхтаваць свой народ да прышэсця свайго сына. І ў жыцці чалавецтва быў такі час, і ў жыцці чалавека ёсць такі час, калі нам трэба падрыхтавацца да прышэсця Хрыста. І ў жыцці народа таксама ёсць такі час. Час гэты ёсць часам пустыні, таму што Ян Прадвеснік з'явіўся ў пустыні. Час гэты ёсць часам пакаяння, часам спавядання грахоў. Час гэты можа збоку падацца шэрым альбо сумным, але ён поўны глыбокага значэння, таму што яшчэ крыху, і прыйдзе Госпад. Для кожнага чалавека у такі час варта згадаць, што дабравесце паўтараецца чатыры разы ў Святым Пісьме. А гісторыя Яна Прадвесніка, гісторыя падрыхтоўкі да прыхода Госпаду гучыць адзін за адным. І гэта не толькі дзеля таго, што мы бачым прышэсце Бога з розных бакоў, але яшчэ і вобраз таго, што ў нашым жыцці прыход Госпада адбываецца зноў і зноў. Не адзін раз, а гэта можа быць і некалькі, і нават шмат разоў. Ян Прадвеснік сапраўды прапаведаваў у пустыні. І пустыня — гэта ў нейкім сэнсе выгнанне. Чалавек пакідае свой народ, адрываецца ад роднай хаты, жыве там, дзе Бог дае жыць, часам, так сказаць, у пячорах, там, дзе магчыма, проста сустракаючы узыход сонца на голай зямлі, і ён не ведае, што будзе заўтра. Але ёсць надзея, таму што за гэтымі цярпеннямі прыходзіць Хрыстос. Нам можа здацца, што мы доўга чакаем, што Господ марудзіць. Але, ведаеце, Бог прыходзіць з хуткасцю святла. Бог прыходзіць настолькі хутка, што мы часам і не паспяваем заўважыць, як усё змянілася. Учора зранку мы падняліся, здавалася б, той же самы свет вакол нас, а вот бах, і ў нейкі момант цар Ірад дзесьці за акіянам ужо не цар. Ужо цяпер стаіць перад судом. Усё можа змяніцца ў гісторыі вокамгненна, бо Бог ёсць гаспадар гісторыі. Бог творыць гісторыю. То Ян Прадвеснік кажа: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе за мною той, хто хрысціць Духам Святым». Няхай Дух Святы прыходзіць у нашае сэрцы, асвятляе нашу цемру і ззяе. Няхай таму Господу будзе слава, Айцу, Сыну і Святому Духу. Амінь. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам. Госпадзе, помілуй. Госпадзе ўсевладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Таксама молімся за вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага Патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў, дыяканаў, манахаў, манахінь і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашых і малітву, і памілуй людзей Тваіх, Васіля, Багдана, Дыяну, Надзею, Дзмітрыя, Вікторыю, Аллу, Андрэя, Аляксандра, Марка, Руслана, Марыну. Марыну, Дарыну. Дарыну, Дзяніса, Наталлю. Ласкаю, шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх, і прабач ім усе просьбы вольныя і міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад прастолам валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора, і хвароб збаў іх, і падай ім, Госпадзе, даўгалецце, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, і за іх вызваленне. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за ўсіх, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай і багатай міласці. Каб мы пад уладаю Тваёй адразу. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы слуг Тваіх і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброту Твае на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Каб мы пад уладаю Тваю заўжды хаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Просто мы там погас. Няма часу, кадзі там. Ніхто са звязаных цялеснымі пажадамі і асалодамі не варты набліжацца да Цябе і служыць Табе, Валадару славы, бо служыць Табе велічна і страшна нават для саміх нябесных сілаў. Але дзеля невымоўнай, невымернай сваёй любові да людзей Ты, не стаўшы іншымі, не змяніўшыся, стаў чалавекам, нашым першасвятаром, як валадар усіх, свяшчэннадзеянне гэтага служэння, прынясення бяскроўнай ахвяры даручыў нам. Ты адзіны, Госпадзе, Божа наш, валодаеш усім на небе і на зямлі. Цябе носяць на херувімскім прастоле, Госпадзе. Серафімаў, Валадара Ізраільскага, толькі Ты, святы, сярод святых спачываеш. Цябе малю, адзінага, добрага, заўсёды гатовага выслухаць. Зірні на мяне, грэшнага, нягоднага слугу Твайго, ачысці маю душу і сэрца ад злога сумлення. Дапусці мяне сілаю Святога Твайго Духа, паколькі я надзелены ласкаю святарства, стаць перад святым Тваім ахвярнікам, прынесці ў ахвяру Тваё святое, усячыстае цела, пачэсную кроў, да Цябе прыходжу, схіліўшы галаву, і малюся Табе. Не адвярні аблічча Твайго святога ад мяне, і не адлучы мяне ад дзяцей Тваіх, але зрабі мяне, грэшнага і нягоднага слугу Твайго, годным, каб прынесці Табе гэтыя дары, бо Ты ёсць той, хто прыносіць ахвяру і прыносіцца ў ахвяру, хто прымае, каго раздаюць. Хрысце Божа наш, Табе славу ўзносім разам з беспачатным Тваім Айцом і ўсесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Ήττα Χερουβὶμ μυστικῶς εικονίζοντες και τοις ζωοποιῷ τριάδι των τρισάγιων γύμνων προσάδοντες, πασανήν βιοαθηκήν από μεταμέριμανος των βασιλέων των γόλων υποδειξόμενοι, τες αγγελικές αοράτως δορυφορούμενον τάξισιν. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы, херувимов, в образ таямніча выяўляючы, жыватворчай Троіцы трысвятую песню спяваючы, адкладзем зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы, херувімаў таямніча яўляючы, жыватворчай Тройцы трысвятую песню спяваем, усякі цяпер адкладзём жыццёвы клопат, каб валадара ўсіх мы прынялі, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Вялікага Гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Вялебных мітрапалітаў, архіепіскапаў і епіскапаў, увесь святарскі, манаскі чын, братоў і сясцёр супольнасці нашай, усіх, хто тут спявае, працуе, нашых ахвярадаўцаў і ўсіх вас, прававерных хрысціянаў, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Дабрашчасна. Дабрашчасную сястрою беззаконнае цела Тваё зняў, спавіўшы чыстым полотном у духмянасці магіле новай паклаў. Магіле целам упеклеш душу, як Бог рай з разбойнікам на пасадзе разам з Отцом Духом Ты, Хрысце, усё напаўняеш невыказнае. Жыццядайны за рай прыгажэйшы, сапраўды, і за ўсіх хорам царскіх святых стала для нас, Хрысце, магіла Твая, крыніца нашага ўваскрасення. На прапрастойную Иосиф здравы беззаконнае цела Тваё зняў, спавіўшы яго чыстым полотном з духмянасці новай магіле паклаў. Зрабі, Госпадзе, добрую ласку Сіону паводле волі Тваёй, муры Іерусаліма няхай адбудуюцца. Тады мілы Твая будзе ахвяра праўды, прынашэнне ўсеспалення Табе кладуць на ахвярнік Твой цельцоў. Амінь. Алілуя, алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай, страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захісці нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правін нашых у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету ў Госпада просім. Астатні час жыцця нашага ў міры пакаянні правесці ў Госпада просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа, усеўладны, адзіны святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца кліча Цябе. Прымі малітвы і ад нас грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка, ды і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасцямі адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасреди нас. Хрыстос пасреди нас. Хрыстос пасярод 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 нас. Хрыстос Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Яўген. Хрыстос пасярод нас. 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 Дзверы, дзверы, да мудрасці будзем уважлівымі. Веру адзінага Бога Айца, Усевладара, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла Бога істиннага, ад Бога істиннага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс, і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю уваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне у міры прынесці. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога і Айца і прычасце Святога Духа няхай будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. Належна і правільна Цябе апяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго, бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё, і ўпаўшых Ты зноў узняў, і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну, Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя, невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця і атачаюць Цябе мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы, ды прамаўляючы. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Валадару Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэтую збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое і слаўнае зноў прышэсце, Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Цябе апяваем, Цябе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молім Цябе, Божа наш, яшчэ прыносім Табе гэтае духоўнае, бяскроўнае служэнне, і просім Цябе, і молім, і умольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на ускладзеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў келіху гэтым, каштоўнаю крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным целу і крыві Госпада і Бога, і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Каб яны былі для тых, хто прычашчаецца, на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са Святым Тваім Духам, дзеля паўнаты Царства Нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за спачылых у веры, прайцоў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсесвятую беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу, Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю. Маю Цябе, Багародзіцу, блажэнную і ненаганную, Маці Бога нашага, пасюдную пашаны за херувімамі, раўнання слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзевоцтва, міла Бога Слова, Існую Багародзіцу Цябе мы лічваем. За святога Яна, прарока, прадвесніка і хрысціцеля, за святых слаўных і ўсевялебных апосталаў, за святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, якога ёсць гэтая царква, за ўсіх святых зямлі беларускай, за святых, якіх памяць сёння адзначаем, і за ўсіх Тваіх святых, праз хадайніцтвы якіх наведай нас, Божа. Успомні усіх, хто спачыў, у надзеі на ўваскрасенне і жыццё вечнае. Усіх ад веку спачылых, айцоў і маці, братоў і сясцёр нашых, усіх, хто аддаў жыцці свае за свабоду, годнасць беларускага народа. І дай ім спачын, Божа наш, там, дзе ахіне іх святло аблічча Твайго. Яшчэ шчыра молім Цябе, успомні, Госпадзе, усіх прававерных епіскапаў, якія правільна навучаюць слову Тваёй ісціны, усіх прасвітараў, дыяканаў у Хрысце, увесь святарскі і манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую, паўсюдную і апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за дзяржаву літоўскую, улады і войска яе, за краіну нашу Беларусь і наш беларускі народ. І дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць на сваёй зямлі, каб мы жылі у спакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея. Захавай яго для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй истины. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, і ўсе гарады і краіны, і тых, хто з верою жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры, хто хварэе, пакутуе, хто знаходзіцца ў зняволенні, і іх збаўленне. Успомні, Госпадзе, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, што памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і апяваць усе пачэснае, цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці великага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы, зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя, асвячоныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы, на нябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Госпадзе, памілуй. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе, Госпадзе. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і умольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца над нябесна Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для успадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю, без асуджэння, асмеліцца клікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не вядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ёсць валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер заўсёды, на вякі вякоў. Мір усім. Духу Твайму. Галовы нашыя перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёй невымернай сілою ўсё стварыў Ты і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Уладару, прынесеныя тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з тымі, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры. Вызвалі усіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, аздараві хворых, лекару душ і целаў, ласкаю і шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны, з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Увага! Святое святым! Раздрабляецца і раздзяляецца ягня Божае, якое раздрабляецца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца. Ісус Хрыстос. Перамагае напаўненне Духа Святога, дабраславёная цеплыня святынь Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць, з якіх першы ёсць я. Яшчэ веру, што гэта ёсць само пачэснае цела Тваё, і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая. Малюсь Табе, даруй мне правіны мае вольныя і невольныя, зробленыя ў словах і ў справах свядома і несвядома. І спадобі мяне неасуджаны прычасціцца прычыстых Тваіх таемстваў, Госпадзе, у збаўленне грахоў маіх, у жыццё вечнае. Амінь. Вячэры Тваёй тайнай сёння, Сыне Божы, прычаснікам мне дазволь быць, бо ворагам Тваім я не выдам тайны і не дам Табе пацалунка, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Памяні мяне, Госпадзе, у валадарстве Тваім, і няхай не на суд. Няхай не на суд і не на асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Вось я падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага, святое і пачэснае цела Господа Бога і Спаса нашага Ісуса Хрыста падаецца мне, Георгію Святару, збаўлення грахоў маіх, у жыццё вечнае. Амінь. Амінь. Прикольную сессию, но вельмі кароткая і, можа быць, не вельмі зразумела, што з яго взяць. Але ёсць два бокі, якія вельмі важныя для нашага ладу жыцця па веры. І гэтыя два бакі — гэта сустрэча з Ісусам і атрыманне добрай весткі і нясенне яе далей. Аўтар заклікае Цімафея, каб ён пільна выконваў і нёс служэнне добравесніка. Гэта не значыць, што ён мусіў толькі прамаўляць слова пра Слова Божье. Гэта значыць, што ён мусіў всім сваім жыццём, ладам свайго жыцця сведчыць аб тым, што сустрэча яго з добрай весткай адбылася і што змены ў яго жыццё прыйшлі. Але іншы бок гэтага — гэта мэта, чаму аўтар просіць Цімафея гэта рабіць. Таму што аўтар кажа, што ён прыйшоў канец, прыйшоў той момант, калі яму застаецца толькі атрымаць вянок праведнасці. То ці гэта размова пра пакуты, якія чакалі магчымага апостала Паўла, ці гэта нейкі іншы стан здароўя, не мае значэння. Важна тое, што у сваіх служэннях мы мусім бачыць за сабой пасля нашым ладам жыцця, запрашаць, каб былі паслядоўнікі ў нашых справах і уменне адпусціць. Заўважце, аўтар не моліцца Богу, не кажа: «Дай мне, Господи, сіл працягнуць мою працу. Дай, каб я яшчэ мог паўладарнічаць, падабравесціць, пастаяць у катедры, там ці яшчэ які-небудзь і спосаб, каб я мог, каб мяне яшчэ чулі». Ён гэтага не кажа. Ён просіць і звяртаецца да паслядоўнікаў і кажа, што ад вас цяпер мой час сысці, а ваш час працягваць працу, тую працу, якая мы атрымоўваем у момант сустрэчы з Ісусам, у момант атрымання нашай добрай весткі, і калі мы добравесцю Евангелію кажам сваё гучнае так, калі мы лад жыцця свайго перастраиваем на жыццё па веры, адпаведна веры той, якая абвяшчаецца ў добрай вестцы. Толькі тады мы будзем маць і паслядоўнікаў, і сілы своечасова уступіць сваю працу і выконваць тыя патрэбы, тыя справы, тыя служэнні, да якіх нас паклікаў Господь. Со страхом Божиим, верою и любовью приступим. Благословенный, кто прибудет в имя Господа. Александра причащается. Тело и кровь Христовых. Ульяна причащается. Тело и крови Христовых. Забыл, як тебя звать. Причащается. Эмилия причащается. Тело и крови Христовых. Катя причащается тело и крови Христовых. Андрей причащается тело и крови Христовых. Дмитрий причащается святых и почестных тела и крови Христовых. Павел причащается тело и крови Христовых. Василь причащается тело и крови Христовых. Евген причащается тело и крови Христовых. Валерия причащается тело и крови Христовых. Карина причащается тело и крови Христовых. Ще причастники есть? Нема. Даже удивительно. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Адмый, Господи, грехи тых, что поминалися тут, кривёю Твою почесную, молитвами святых Твоих, заўжды, і цяпер і заўсёды, і на веки веков. Аминь. Кадила, давайте уже. Ну, давай, помахаю просто. Збав, Божа, людей Твоих, и доброслови спадчину Твою. Доброслови. Добрословёны Бог наш заўжды, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Узнесися на небёсы, Божий, по всей земле слава Твоя. Аминь. Станьте роўна, прынявши боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, животворчие, страшные Христовы таемствы, належно подякуем Господу. Оборони, избав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Попросивши, каб день гэты быў дасканалым, святым, мирным и безгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Христу Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны валадару, дабрадзею душы целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Всеславнай Багародзіцы Вечнай Дзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты, асвячэнне нашай, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. З мірам выйдзем. Господу помолимся. Ты доброславляешь тых, кто доброславляет Тебе, Господи, освящаешь тых, кто спадзяецца на Тебе. Збаў народ свой, доброслови удел свой, полноту церквы Твою захавай, освяти тых, кто любит красу дома Твоего, прослав и за гэта Божию Твою силу, и не покинь нас, які спадзяёмся на Тебе. Мир свету Твоему дай, церквам Твоим, святарам Твоим. Бо всякий добрый и досконалый дар дается свыше и сходит от Тебя, Отца Святилов, и Тебе славу, подяку и поклонение узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заўсёды, и на веки веков. Дай спору працы штодзённай шэрай, Мсту хлеба на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў малот, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласкаю, чалавекалюбствам заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Славім. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, ісцінны Бог наш, малітвамі Прачыстай сваёй Маці, які ў святых айца нашага Яна, архіепіскапа Канстанцінопальскага, Златавуснага, святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, якога ёсць гэтая царква, малітвамі трох віленскіх пакутнікаў, Антонія, Яна, Еўстафія, і ўсіх святых памілуе і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Дзякую вам за літургію, за супольную малітву. І зараз галоўнае нічога не забыць, бо многа ўсяго, што трэба сказаць. Ну, пачну з афіцыйнага. Пачну з афіцыйнага. Наступная нядзеля у нас будзе парафіяльны сход. І я прашу усіх, хто асабліва мае права голаса, а нагадваю, што права голаса маюць тыя парафіяне, якія рэгулярна ўдзельнічаюць у набажэнствах, спавядаюцца, прычашчаюцца і якія сплачваюць унёскі. Астатнія нашы прыхаджане могуць таксама прысутнічаць на парафіяльным сходзе, могуць выказвацца, але без права голаса. Значыцца, які парадак гэтага парафіяльнага сходу будзе? Ну вот мы так добра размаўлялі з Яўгенам на гэты конт. Канешне, трэба, каб у нас было тры формы нашых сустрэч. Першая — гэта афіцыйная, парафіяльны сход, дзе настаятель, парафіяльная рада, стараста даюць справаздачы, дзе мы галасуем, прымаем нейкія рашэнні. Гэта афіцыяльная такая пратакольная. Другое, нам патрэбна рэкалекцыя, рэфлексія, калі мы можам ну, падумаць над тым, празважаць, як ідзе наше духоўнае жыццё, вот неяк пакапацца ў сабе трошачку. Пасварыцца, так, між сабою. Да, і трэцяя форма — гэта ну, тое, што называецца стратэгічным планаваннем, да, калі мы думаем і плануем, так вот разважаем над тым, як магло б выглядаць наше жыццё. Так што у наступную нядзелю будзе вось такая пратакольная, скажем, сустрэча, будуць справаздачы, будуць значыцца, калі парафія палічыць неабходным, пераабранне рады. Можа быць, дзякаваць Богу, настоятеля і святара. Да. Мы ад гэтага не залежым, але вы можете таксама сказаць там вотум даверу ці вотум недаверу. Вось, і гэтак далей. Добра. Так што просім Господа, ну, яшчэ хочу загадзя сказаць, што не павінна быць паміж намі такога, ведаеце, паглажвання адзін аднаго, там, а не, я не скажу, бо там отец Георгій пакрыўдзіцца. Трэба настройвацца на хрысціянскую шчырасць. Калі ёсць што дрэннае, ёсць вот нейкая заўвага, сказаць. Вот, каб не было такога ўсхвалення там вот. І з другога боку не павінна быць ніякіх крыўд. Калі хтосьці там з нас пачуў нейкую крытыку, таксама не крыўдзіцца, таксама па-хрысціянску. Вот. І так што настройваемся на такі спакойны, але шчыры, адкрыты дыялог, размову. Вось. Для мяне, скажу асабіста, я падыходжу ну, з такім як бы, я пачытаў, што мы планавалі ў наступным годзе, што зроблена. Ну вот асабіста мне будзе крышку неёмка перад вамі, бо запланавалі многа, а, ну, зроблена, на жаль, не так много. Дзякую табе, Божа, што я не настоятель. Да. Вот. Добра, гэта першае. Другое, дарагія мае, завтра свята, пачынаецца святкаванне свята Багаяўлення. І мяне ў мінулым годзе, ну, гэта вельмі здзівіла, і гэта было, конечно, абсалютна, я сказаў тады, што гэта наша парафія абсалютна вот нетыпічная ў праваслаўным свеце, бо звычайна, калі штосьці асвячаюць, і асабліва ваду, то гэта абсалютны аншлаг у цэрквах. Да? У мінулым годзе наша парафія, ну, амаль што праігнаравала гэтае свята. Вот, нікому святой вады не трэба. Вот, даражэнькія, но не пра святую воду, канешне, у першую чаргу гаворка, а пра свята Богаяўлення. І кожная парафія, якая сябе паважае, мы павінны перажыць гэтае свята. І што тычыцца вады, каб мы разумелі, гэта, ну, вот, свята Багаяўлення, оно вельмі праваслаўнае, бо яно вельмі, ну, як бы адпавядае такому духу праваслаўнага багаслоўя, напрыклад, ісіхазма, Грыгорыя Паламы, пра гэтае вучэнне пра боскія энергіі, якія пранікаюць у матэрыю, асвячаюць матэрыю. І вось вельмі цікавыя тэксты, гімнаграфія свята Багаяўлення, гаворыцца, што калі Господь уваходзіць у матэрыю, то вось яна набірае ў сябе вось гэтую боскую энергію. І вось чаму праваслаўныя ўсё асвячаюць, там паўсюды кропяць святой вадой, гэта вот менавіта з-за гэтага вот пераканання, што Божая энергія, яна павінна прайсці ва ўвесь свет, асвяціць сабою ўсё, і матэрыяльнае, і нематэрыяльнае. Таму заўтра а 18:30, так я, здаецца, пісаў у аб'яве, я ўжо не памятаю, а 18:30 будзе вячэрняя літургія. Заўтра дзень строгага посту. І калісьці, ну, это калі хто зможа, але вот хрысціянскі пост выглядаў такім чынам, што цэлы дзень устрымліваліся ад ежы, і толькі ўвечары пасля літургіі можна было паесці. Вот так гэта быў пост уласна. Так, хто вытрымае, паспрабуйце. Не ведаю, ці вот я паспрабую так зрабіць, ну, але пастараюсь. Так, і у аўторак а 10:30 будзе таксама, ў сам дзень свята, будзе таксама літургія. Працоўны дзень, да? Працоўны дзень, зранку, хто хоча прагуляць працу, запрашаю. Вот, і разам памолімся і асвяцім воду. Так, добра, а цяпер частка урачыстая. На мінулым тыдні у нашага парафіяніна быў дзень нараджэння, у нашага Паўла, які сёння прамаўляў казанне. Вот, ён святкаваў свой дзень нараджэння. Шаноўны браце Паўле, мы шчыра вас віншуем. Мы дзякуем Богу за тое, што вы у нас ёсць. Вот, і у нашым мінулым вы былі як чалавек паважаны, як хрысціянін, які не баяўся ніколі сведчыць праўду Хрыстову. Мы, тым больш я не мог такога сабе калісьці ўявіць, што Павел Севярынец будзе прыхажанінам у маёй парафіі. Ну это ж просто нейкае вот, штосьці неверагоднае. Так што дзякуем Богу за вас, шаноўны Павел, віншуем вас з днём нараджэння. Вот. Мы вельмі радыя, што зараз уся ваша сям'я ў зборы. Вот. І тут ёсць падарункі як вам, як Францішку, так і Волечцы. Значыцца, календар. Мы жылі вот з Павловымі календарамі ад пачатку нашай парафіі. Мы вам таксама дорым календар, гэта такі планер. Паверце, што першы час эміграцыі ты яшчэ не ведаеш, куды сябе падзець, а потым з кожным тыднем все больш і больш і больш справаў, і трэба гэтую сямейную лагістыку выбудоўваць, то тут такі вот календар-планер, там свечачка, вот, і яшчэ для Францішка цукеркі, а яшчэ гэта такі падаруначны сертыфікат для ўсёй вашай сям'і ёсць такія зробленыя ў 3D карціны Чурлёніса. Да, і там яго музыка, і там стварэнне свету, і сцежка анёла. І вот, ну, гэта вот моя жонка была там, то гэта просто штосьці, кажа, неверагодна. Я яшчэ туды не дабраўся. Вот. Але думаю, вам вельмі спадабаецца гэта. Вот, разам схадзіць і пабываць у тым свеце. Так што віншуем вас і на шмат гадоў. Дабрадзейнае, мірнае жыццё, здароўе, збаўленне, ва ўсім добры поспех. Дай, Госпадзе, сыну Твайму Паўлу, яго жонцы Вользе, Францішку, і захавай іх на шмат гадоў. Шмат гадоў, на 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 шмат гадоў. Дзякуем хору нашаму за спеў і запрашаем усіх да стала на каву, на чай. Падходзьце пад дабраславенне. Так, Павел, яшчэ раз дабраслаўляем і яшчэ раз віншуем. Дзякую. Што, дрэнна сябе паводзіў? Да, Господнее добрословение. Да. Господнее добрословение. Со святым причастием вас, Дмитрий. Дзякую за спеў. Застанецесь? Ну, добра, з Богам. Дзякуй вялікі Ірына. усім, хто з намі сёння быў. Спасибо за молитву, сустрэчы спасибо, на что с нами наступным тыдні. сегодня. І пока. Наста, даражэнькая, дзякую.